Znów zapraszamy do wspólnej modlitwy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Ciebie, Duchu Boży, Duchu prawdy i lubowi, napełniaj nasze serce, oświetlaj nasz rozum, rozpalwaj naszą wierę, jak my, поглибаючи te wiedzy, wierzyli u Boga i naprawdę все глубее uchodzili u сутность Kościoła, jak my byli żywymi członami Kościoła, jak otrzymywali łaskę i tak samo innym ludziom świadczyli o присутності Twojej wśród nas u wspólności Kościoła. Witaj Maryja, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Maryja, stolica mądrości, Молись за нас. u imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wielmi serdecznie dziękuję Wam na to, że nie widzicie na takie cudowne nadworje, znajdziecie czas i otwarte serce, jak być tu, słuchać працяг naszej katechezy. Rozważają tajemnicę Świętego Kościoła, wierę u Święty Katolicki i Apostolski Kościół. I сегодня опошнее слово, опошнее окресление, якое мае у символе веры, у кредо, это апостольский костел. Костел апостольский, тому что заснованы на апостолах. У яким значенні катехізис скаже у таким тройным значенні. Перш за все, это те конкретные люди, которые являются свидками, непосредственными свидками. Этих свидков выбрал сам Иисус, и они были Иисусом выбранные, призначены для этой миссии, и они были так само посланы Иисусом Христом для того, как выполнять, протягивать миссию Иисуса Христа. Не випадкові люди, а менавіта з волі Божої, з волі Христа вибрані люди. Це апостоли. Їм Бог призначив таке завдання. Покуль Ісус Христос був на землі, вони були покликані, як бути разом з Ним, як слухати, бачити, переживати те, ким є Ісус Христос. І те, що Він говорив, як робив і так далі. А потім, коли Ісус Христос узійшов на небо, це їх завдання, місія, яку так само призначив Бог на цю місію, їх благословив, наповнив їх Духом Святим, щоб вони цю місію вірно виконували. Далі, коли говоримо про костел апостольський, то треба, напевно, звернути увагу, або катехізис підкреслює, що це діяння апостольства здійсняється при допомозі Духа Святого. При допомозі Духа Святого, который наповнив серце, життя апостола у день Пятидесятницы, это тая полнота. И менавіта Дух Святый, Дух Божий, Ён, Божий Дух, заховує у людях гэтую науку Ісуса Христа. Ён вам усё припомнить, Он узгадает, каже Ісус Христос. Я дойду, але дам вам Духа Сутешителя, и Он усё узгадает, у им будете дейничать. Это тая святая правда, тыя словы, Божие словы, якія пачутыя апостолами, потым так само наступныя пакаленні перадаюць. Треба звернути увагу на те, що гэта факти, сярод апостолів не було навіть адукаваних людей, гэта були прості люди. І менавіта при допомозі Духа Святого появляется отвага, появляются словы отповедные, как выказать справедное, правильное Божие учение, тое, которое по воле Божией Бог хотел, как праз них оно прошло, и как люди его почули.
І трэцяе значэнне, чаму касцёл апостальскі, гэта значыць, што гэты касцёл увесь час вучыцца. Вучыцца веры, гэтая вера увесь час перадаецца, і гэтае вучэнне здзяйсняецца праз пастырскую, душпастырскую дзейнасць, душпастырскае служэнне, перш за ўсё біскупаў. Праз тое, што кожны біскуп, ён з'яўляецца пераемнікам таго ж самага духа, той самай традыцыі, якую мы маем у касцёле, і ён з'яўляецца першым настаўнікам веры у сваім гэтым, як мы кажам, мясцовым партыкулярным касцёле, у сваёй дыяцэзы. Вядома, дапамагаюць яму святары, д'яканы. Усё гэта здзяйсняецца у еднасці, у апостольской едности, которая выказывается в том, что апостолы, біскупы, яны маюць першаначальника, скажем так, паводле воли Божьей установленного Петра, которому Иисус дае уладу ключей, про это мы размаўлялі, это той верховный пастырь касцёла. І біскупы разом з ім, у єдності з ним, у єдності вучення з ним, у єдності доктрини і моралі, яны так само вучать касцёл. От початку аж до сьогоднішнього дня. І, калі уважліва слухаем, удзельнічаем у літургіі, выказваецца гэтая апостольскасць, калі просіцца, каб Бог дапамагаў касцёлу, пілігрымуючаму касцёлу, жыць у еднасці разам з нашым папам, разам з нашым біскупам і ўсім духавенствам, каб будавалася пастаянна гэтая еднасць. Калі гаворым пра тую місію, альбо місію паслання апостолаў, то грэцкае слово, яно показывая, что сапраўды апостолы это посланники. От грецкого слова дословно переводится посланники. Посланники кого? И читаючи Евангелие, однозначно видать, что это посланники Иисуса Христа. Але глядячи на Иисуса Христа, Святое Писание, чи традиция Костела показывает, что он является первым посланником. Бог Отец посылает его для збавлення світу. Ён не ідзе сам ад сябе, як паслаў мяне Отец, так і я пасылаю вас. Такія словы Ісус Христос кажа, калі пасылае сваіх апостолаў. І ўсё, што я нічога не раблю сам ад сябе, кажа Ісус Христос, усё, што я раблю, з'яўляецца аб'яўленнем Айца майго. Так і апостолы, гэта тое пасланне, не проповедуют себе, я буду свидетелем, я таки важный и так далее, проповедуют Иисуса Христа. Это то послание, которое здійсняется поводле воли Божией. Не, еще раз, не их это инициатива. Иисус Христос помер, з мертвых повстал, отошел на небо, то давайте, хлопцы, пойдем, что будем тут сидеть, давайте пойдем, нема чего робить, и будем нечто говорить. Добре разумеем, коли так читаем Євангеліє, що зовсім інше наставлення мали, хотіли поутекати. Кожний до свого занятку, до свого дому, тому що стратили надію. Потім Ісус відбудував цю надію, дає їм силу віри. Іменно це послання з'являється волею Божою, яку вони вірно виконують. Иисус Христос, который является первым посланным от Отца, и Он показывает силу этого послания. Силой послания является едность. Иисус Христос заўсёды у адзінстве з Айцом. Сын нічога не можа рабіць сам ад сябе. Усё атрымлівае ад Айца, які яго паслаў. І таксама Иисус Христос, пасылаючы людзей, апостолаў, кажа ім, што гэтае пасланне апостальства будзе спаўняцца, калі яны будуць у адзінстве.
у адзінстве з тым, хто іх пасылае, з Езусам Христом, гэта тое духоўнае, нравственнае, але таксама у адзінстве паміж сабою. У адзінстве паміж сабою. Гэтае адзінства, крыніцай адзінства з'яўляецца Святая Тройца, адзінства Айца і Сына у Духу Святым. І адпаведна, калі мы глядзім гісторыю, бачым, што той біскуп, пасланнік, который адыходзіць ад адзінства, ён перастае быць у гэтай супольнасці і як бы угубляе сутнасць, з'яўляецца неверным сутнасці гэтага паслання. Ужо пачынае сам ад сябе па-свойму, не па-божаму прамаўляць, вучыць і гэтак далей. Калі захоўваецца гэта адзінства з Богам і паміж сабою, тады сапраўды пасланцы з'яўляюцца слугамі Божымі. Яны ад імя Хрыста, у імя Хрыста. Яны служаць Хрысту, з'яўляюцца будаўнікамі Божых таямніцаў. І гэта сапраўды здзяйсняецца паводле волі Божай, захоўваючы тыя умовы, которые дае Езус Христос. У гэтым служэнні апосталаў ёсць адзін вельмі такі важны аспект, пра калі гаворым пра апосталаў, яны з'яўляюцца сведкамі уваскрасення Хрыста, уваскрослага Хрыста, не столькі уваскрасення, уваскрасення самого, скажем так, працэса ніхто не бачыў, гэта таямніца, але яны з'яўляюцца сведкамі уваскрослага Хрыста, жывога Хрыста, который да іх прыйшоў. Калі выбіраюць 12-го апостала, там, где апостол читаем гэтыя крытэрыя избрания да апостолов, который от пачатку хадзіў разом з нами и который таксама быў сведкам воскресения. Гэта вось тая сила веры, яны з'яўляюцца, так як потым скажа апостол, мы не можам не гаварыць аб тым, што мы бачылі, што мы чулі, чаго датыкалі нашыя рукі. І гэта быў не толькі Езус Христос перад смерцю з мёртвых паўстання, але менавіта пасля з мёртвых паўстання. Гэта тое фундаментальнае сведчанне. Фундаментальнае сведчанне аб тым, што Езус Христос жывы. Жывы, ён сапраўды сярод нас, мы з'яўляемся сведкамі. Нашая вера абапіраецца на сведчанне гэтых людзей. Чаму мы верым, што Езус Христос быў, і то, што мы казалі, у гэта не трэба верыць, гэта знанне. Тут трэба навучны падход, і можна гэта ўсё тут давесці, што Езус Христос жыў і так далей. Чаму мы верым, што гэта Сын Божы? Бо нам нехта так навучыў, сказаў. Мы верым, што ён быў пасланы, памёр, з мёртвых паўстаў, і менавіта гэта сказалі нам апостолы. Вера Касцёла опираецца на веры на словах, на сведчанні тых людзей. 12 людей, 11-12 людей, которые бачылі. І, вядома, адпаведна, час ад часу паяўляюцца гэтыя контра і так далее, што гэта выдумка і так далее. Але цудоўная выдумка, которая дазваляе праз 2000 гадоў мільёнамі людзей маніпуліраваць. Няхай хто паспрабуе такую выдумку зрабіць, яшчэ хіба нікому не ўдалося. Гэта вельмі канкрэтна, бо заўсёды ёсць якая-то контра адносна менавіта апосталаў, што вось тое, што яны бачылі Езуса Хрыста, гэта пробуецца сёння паводле гэтых новых дадзеных псіхалагічных давесці, што гэта такая вот групавая галлюцинацыя і так далее. Розныя можна знайсці артыкулы тэорыі, которые вот нейкім чынам там пробуюць падкапаць гэты фундамент. Маючы свядомасць, гаворачы праўду, што гэта сапраўды, як так, паказваючы феномен, што гэта вот пачатак ўсё ад людзей. Ад гэтых людзей, которые вот сваім прапаведаваннем, сведчаннем паказваюць, і мы тое самае верым і паўтараем.
Гэта сведкі з мёртвых паўстанняў. І таксама катэхізіс звяртае ўвагу на словы, которые кажа Езус Христос апостолам сваім. І вось я з вами до конца свету. З вами. Мы часамі прынимаем гэтыя словы да сябе. Але катэхізіс тут вельмі моцна падкрэслівае, што гэтыя словы Езус Христос кажа да апостолаў. Калі мы хочам мець пэўнасць, што з намі Бог, Пан з вами. Гэта вось тое, што мы паўтараем, а смеюся часамі паверыць, тараторым, без вялікага глыбокага зразумення, прабачце часамі за мае гэтыя словы, але гэта заўсёды дзеленае вяртанне. Пан з вами і з духам тваім маім, Андрэя Лысарадным. Обалдеть. Адкуль ты маеш гэтага духа? З якім духам? Который атрымаў калісьці падчас рукапалажэння ад каго? Ад епіскапа, ад біскупа і так далей. Калі мы хочам мець пэўнасць, што з намі Пан, то трэба быць у еднасці з тымі, з кімі, напэўна, ён ёсць да канца веку. А гэта 12 апостолаў. Понятна, потым пераемнікі, наступныя біскупы. Гэта тое, што ў літургіі можа асаблівым чынам дзесьці там разважаць, вяртацца і некім чынам паглыбляць гэты дыялог. Пан з вами. Адкуль я ведаю, што Пан з вами. І з духам тваім. Бо ёсць гэты дух апостольства, который прыносіць прадстаўнік апостола, которым з'яўляецца такі ці сякі там вось чалавек. Гэта вось тое, што адбываецца у літургіі. І добра разумеем, гісторыя ідзе, апостолы гэта людзі, которые стареюць, паміраюць, мучанікамі становяцца. Святы Ян Евангеліст, як гаворыць традыцыя, не быў замучаны, натуральнай смерцю памёр. Тым не менш, тое, што людское, заканчваецца. І з волі Божай гэта таксама той акт, который апостолы сами установили, з установлення апостольскага. З'яўляецца акт перадачы менавіта апостольства, гэтага Духа Божага. І таксама ўсіх абавязкаў, которые вынікаюць з іх апостольства. Менавіта Божаму народу праз конкретных пераемнікаў, последователей, которых яны самі выбіраюць, устанаўляюць, потым кшталтуецца таксама гэты абрад перадачы, дзе цэнтральным жэстам заўсёды было гэта ускладанне, біблійны жэст ускладання рук, перадачы духа. Гэта вось тое, што пастаянна у касцёле падтрымліваецца пераемнасць апостольства праз высвячэнне новага біскупа. Яшчэ раз, у еднасці гэтай структуры, которым ёсць касцёл, і ў еднасці веравучэння. Гэта пастаяннае служэнне, которое здзяйсняецца менавіта праз тое, што пераемнікі прымаюць на сябе адказнасць за тое заданне, которое перадаюць ім апостолы. Пачаткі хрысціянства, гэта тыя справы. Найчасцей, калі бачым пачаткі хрысціянства, там заўсёды так было. Найлепшым сведчаннем з'яўляецца мучаніцкая смерць. Тых першых пераемнікаў, которые атрымлівалі так важным, гэта для іх было. Яны не бачылі Езуса Христа, можа бачыць, чулі пра яго, не бачылі яго воскреслага, слухалі навучанне апостолаў, тое, што ім перадалі. І той уладаю, тым самым духам яны сведчылі, неслі далей. Гэта потым становіцца традыцыяй, конкретной традыцыяй касцёла, которая падтрымліваецца, которая не перарываецца
I tam, gdzie перерывается, там нема этой певности, что это Божий Дух, Дух Христа, что это правда веры, которую Иисус Христос передал менавіта апостолам. Гэтае Божае установление, якое паслядоўна выконваюць пастыры касцёла, перш за ўсё у слуханні Христа і здзяйсненні таямніцаў Христа. Праз святыя таямніцы, гэта святыя сакраменты. Тое, што здзяйсняецца, перадаецца, гэта вось навучанне, Слова Божае і тыя знакі, святыя знакі, у якіх канкрэтна пазнаецца прысутнасць Езуса Христа. Катэхізіс навучае, што увесь касцёл ён з'яўляецца апостальскім. Менавіта праз тое, што захоўвае еднасць са сваім апосталам, біскупам, захоўвае еднасць са святым Пятром. Гэтая еднасць выражаецца, перш за ўсё, у паслухмянасці. У паслухмянасці. Каб я веру, сёння крызіс касцёла ў тое, што сёння ж усе разумныя, сёння ўсе ўсё ведаюць, сёння кожны мае сваё мненне. І хто там мне будзе, які дзядзька стаяць, каля тумбачкі нешта расказваць, а я буду слухаць. Тогда тем более, что есть Ирина Ивановна, которая так само еще лепшую правду скажет, искусственный интеллект. Ну и все. З іншого боку, нема там духа. Нема там духа. Зверніть увагу, от діаканату кожен може прийти, то же саме говорить і так далі. Але, сказати, пан з вами, так само кожен може сказати, навіть весі може сказати, тільки, чи я откажем із духом твоїм. Гэта вось тое пытанне. Увесь касцёл апостольскі, менавіта праз сілу таксама гэтага паслання, якое здзяйсняецца праз сакрамент хросту. Езус Христос, мы так чуем, адчуваем, што кожнага з нас пасылае, кожны з нас пасланы, каб жыць гэтымі правдамі, перш за ўсё для сябе. Каб яны былі правдамі веры для мяне, каб я сам быў угрунтаваны у веры, у любові, у канкрэтных практыках жыцця. Але таксама апостольствам называем тое, што мы здзяйсняем. Гэта вось тое сведчанне. Калі мы учым, апостолы сядзяць і апостолкі, которые вучылі дзяцей сваіх, чужых, неважно якіх. Гэта апостольство, которое здзяйсняецца на гэтым узроўні, скажем, таким бытавым. Ксёндз не дойдзе туды, не дойдзе да ўсіх. Это вось тое пасланне, которое вельмі канкрэтна мы реализуем. Апостольство, которое здзяйсняецца у імя Езуса Христа. У імя Езуса Христа. На меру сваіх магчымасцей, але заўсёды з вялікай адкрытасцю на тое, што добры Бог дапамагае. Не вучу сябе, пра сябе, але вучу пра Бога. Праз сябе. Апостольство здзяйсняецца праз тое, што мы прынимаем тое, што даюць нам біскупы нашы. Гэта не толькі навука, гэта святыя сакраменты. Гэта ласка Божая, которая, яна дадзена дзеля каго? Калі стаіць біскуп у пустым касцёле і кажа, пан з вами. Яшчэ раз, прабачце, што такія свае асабістыя ковідны час быў. У другой краіне быў, там сапраўды пустыя былі касцёлы. Вёў рэкалекцыі на радыё, там вялікі горад і так далей. Рэкалекцыі з пустога вячэрніка. Так я их назвал, с пустого вечерника. Великий тыдзень приходил, а не можно было никому приходить сказать. И сапраўды была имша святая, в имя Отца и Сына и Духа Святого. Амон, пан з вами. И сам себе отказывал и с Духом Твоим. На мне великое уражение робило, и разумеючи, что мое пан з вами без этого отликує куди кому. И тому это так само апостольство. Не можно,
перадаць, чи, як ми кажемо часамі, абцяжарыць гэтым заданнем толькі апостолаў. Гэта значыць, потым будзе яшчэ наступная тэма іерархію гэтых высвенчаных, гэта асаблівае служэнне. Але катэхізіс паказвае, што ўвесь касцёл, а касцёл гэта мы, ён апостальскі. І мы сваё апостальства таксама вельмі канкрэтны спосаб здзейсняем. Гэта адказнасць. Адказнасць перад Богам, але адказнасць перад тымі, да каго мы пасланы. Да каго мы пасланы. Гэта прыклад веры, ну і канкрэтная навука і прыняцце карыстання са святых сакраментаў, з ласкі Божай, якая плыве з гэтых сакраментаў. Каб жыць у гэтай любові, тады насычаецца апостальская душа любоўю, Божай ласкай, эўхарыстыяй, Божым словам. Тады мы адчуваем гэтую апостальскасць, лучнасць і гэтую адзінасць святого касцёла. Праз гэта апошняе слова, бо зусім замерзнем, будуецца валадарства Божае на зямлі. Тое, ад чаго дзесьці калісьці мы там распачыналі, гэта навука Езуса Хрыста, который кажа, наблизілася да вас Божае валадарства. Яно ўвесь час набліжаецца ў такім плане эсхаталагічным, там на самым канцэ, але ўжо тут і цяпер. Мы смакуем гэтае валадарства праз тое, што таксама удзельнічаем у жыцці касцёла, здзейсняем гэтую апостальскасць. Кожны паводле свайго паклікання, паводле таго дару ласкі, які даў нам Езус Христос. І ад гэта будзем маліцца, каб сапраўды кожны з нас адчуваў сябе ў касцёле апостальскім, меў свядомасць, што гэта тая самая вера тых людзей, которые былі канкрэтнымі сведкамі, што яна непрерыўна трывае, што Пан сапраўды з намі, ну і таксама адчуваць сябе апосталам, пасланым Богам у сваё асяроддзе і здзейсняць тое, што ўмею, што магу, каб мець таксама адказнасць за гэта. Не можна сказаць, што гэта не моя, скажем так, работа, не маё заданне, не моя функція, моя, таму што я ахрышчаны, Богам пасланы. Ну а калі мы ідзем далей, канфірмацыя умацавана адпаведнымі дарамі, которые дапамагаюць верна, праўдзіва, мужна, адважна здзейсняць гэтае апостальства. Няхай Божы Дух напаўняе нас, каб мы ўсё гэта верна выконвалі. Про наступную сераду скажу, або і не скажу. Так. 6 мая вельмі сардэчна запрашаю. Маю надзею, што будзе трошки цяплей. Усе маем такую надзею. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Тривайте в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. І вам так само дякую.